Каюм! Пата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Хі-хі, ха-ха. А вось і Пакайо. Вітаю, Пакайо. О, што такое, Пакайо? Ай-ой, здаецца, Пакайо сёння не ў гуморы. Вышэй нос, Пакайо. Глядзі, Пакайо, зараз нехта верне твайму твару усмешку. Азірніся, Пакайо, гэта твой сябар. Ці хтосьці з вас падкажа, Пакайо, хто з ягоных сяброў завітаў. Гэта восьминог! Восьминог! Так, правільна. Вітаю, васьміног. Баюся, Пакайо сёння не надта вясёлы, васьміног. Ты дапаможаш нам? Васьміног, атрымалася, ты развесяліў Пакайо. Малайчына. Слоня, як прыгожа ты танцуеш. Шкада, што цяпер Слоня расстроілася. Пакайо сваім смехам перашкодзіў танцу Слоні. Цяпер трэба развесяліць і яе. Зноў атрымалася. Малайчына, васьміног. Да Слоні вярнуўся добры настрой. А вось і Пата. О, я зразумеў. Капялюш закрыў табе вочы. І ты не можаш яго зняць. Так, праблема. Не, Пакайо, Пата думае, што вы са Слоняй смеяцеся з яго. Бачыш? Выдатна, Пакайо і Слоня. Але здаецца, што Пата і дагэтуль не ў гуморы. Як можна развесяліць Пата? Ці хтосьці з вас падкажа Пакайо і Слоні, хто або што зможа развесяліць Пата? Восьминог! Ага, цудоўная ідэя. Васьміног, канешне, нешта прыдумае, каб рассмяшыць пата. Пёрка? Як яно дапаможа рассмяшыць пата? Атрымалася! Нарэшце пата смяецца. Паказучы пата, і ён рассмяецца. Выдатна прыдумаў васьміног. Але мушу адзначыць, што на мне гэта б не спрацавала. Я не баюся казытання. Я зразумеў. Ой, мне козытна. Досыць добра, васьміног. Здаецца, досыць. Дзякуй, васьміног. Досыць. Ратуйце! Думаю, смех заўсёды добрая ідэя. Нават калі вам не весела, проста смейцеся. Віншую васьмінога і пакаё. Да сустрэчы, бывайце! Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы, Яліне Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Паўлу і Кацярыне Хівукам, Сяргею Еніну, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.